Я сястра Юлія. У жніўні бягучага году мяне 10 гадоў з моманту маіх першых шлюбаў. Гісторыя паклікання – гэта ўвесь шлях, які распачаўся ад моманту згоды ісці за Езусам. Куды завядзе мяне гэтая дарога, ведае толькі Ён, той, хто мяне паклікаў. Я нарадзілася ў веруючай сям'і, і тата і мама з'яўляюцца католікамі. Маліцца мяне навучыла мая бабуля, мама. Памятаю, як заўсёды, калі мы да яе прыязджалі на лета, усе яе ўнукі, яна ніколі не расказвала пра тое, што трэба маліцца. Яна становілася з намі на калені і ў голас кожны вечар малілася. Такім чынам я вывучыла не толькі тэксты малітваў асноўных, можна сказаць, у кроў увайшла неабходнасць маліцца, і штодзённую малітву я не пакідала ўжо ніколі, нават у моманты падлеткавага крызісу. Што датычыць думак аб кляштары, аб пакліканні, ніколі яны ў дзяцінстве і ў юнацтве мяне ў падлеткавым узросце не ўзнікалі. Больш таго, нават хутчэй за ўсё на маю старэйшую сястру мама падазравала ў такіх намерах. Памятаю, аднойчы, калі да нас у госці прыехала цёця, мы нешта ў чатырох рабілі. Раптам яна, гледзячы на сцяну, дзе вісеў абраз Маці Божай няспыннай дапамогі, сказала, што ў доме, который вісіць гэты абраз, у гэтай сям'і абавязкова будзе нейкае пакліканне адно. Мама, доўга не думаючы, тады паказала на маю сястру. Так і было, я ўвогуле не адзначалася нейкай глыбокай пабожнасцю. Нават калі ўжо у студэнцкім узросце, калі перажыла сваё навяртанне і калі дзялілася з сяброўкамі, якія добра мяне ведалі, што я хачу пайсці ў кляштар, яны са здзіўленнем глядзелі і казалі: «Хто ты?» Ды калі мы пазнаёміліся, ты без праблем ела мяса па пятніцам, хадзіла з намі ў касцёл толькі за кампанію. Які кляштар? Хто угодно, але не ты. У вачах маіх знаёмых я не была глыбока веруючым чалавекам, больш паверхнасна. А што на мяне паўплывала? Як ужо згадвала, са сваімі сяброўкамі хадзіла за кампанію на моладзевыя спатканні, якія адбываліся ў чырвоным касцёле. І аднойчы перад вялікім пастом айцец нам расказаў звычайную катэхезу пра пастанаўленне на вялікі пост. І пэўна, та ласка Божая першыню звярнула ўвагу на вядомыя словы аб тым, што павінна быць інтэнцыя. Раптам сапраўды ў сэрцы чула прагненне пражыць гэты пост па-сапраўднаму, прыняць інтэнцыю і ўсвядомай інтэнцыі канкрэтна ахвяраваць свае пастанаўленні. Пастанаўленне таксама выбрала дастаткова суровае, шмат ад чаго адмовілася, мяса салодкае, пэўныя рэчы, да якіх была прывязаная. І прызнаюся, што навіта гэты пост прынёс плады. У канцы паста перад вялікім тыднем перажыла сваю сапраўдную глыбокую споведь, у якой канцы канцоў даверыла Пану Богу ўсё тое, што ад яго скрывала ўжэ на працягу некалькіх гадоў, у чым не магла з даверам да яго прыйсці. І таксама ад той пары назаўсёды ўжо запомніла, наколькі важным з'яўляецца свядомая інтэнцыя ў адносінах з Панам Богам.